конца 1980-х 27 лістапада пачалі азначаць як Дзень герояў. Зразумела, рабіла гэта ўсё не адміністрацыя Савецкай Беларусі, а нацыянальна арыентаваны кол людзей, якія жылі на нашай тэрыторыі. 27 лістапада сімвалічныя угодкі пачатку баёў на Случыне ажно ў 1920 годзе. Феномен таго вайсковага выручніка атрымаў вельмі прыгожы назоў «Слуцкі зброены чын». У лістападзе снежня 1920-го, не 2020-го, случакі трымалі кавалак фронту супраць бальшавіцкай навалы, калі на іх кідалі непараўнальна большыя сілы, нават кітайцаў, а яны ўсё роўна давалі адпор. Мы канал «Загляне сонца». Давайте разбірацца, што гэта было і хто ты, гераічныя чувакі, якія ўзялі зброю без надзеі на перамогу. А можа, ўсё ж гэта надзея была? Давайте высветлім. Выдавецтва «Гутенберг Паблішер» выпускае... Не, давайте я адразу зраблю лірычны адступ. Выдавецтва «Гутенберг Паблішер» выпускае мноства прыўкрасных штуковін. Вот, глядзіце, напрыклад, вось гэта штуковіна, гэта складанка з ілюстрацыямі Міці Пасляка. Вось магу зрабіць СМР-ачку зрабіць нават. Мы тут ездзі з імі з 2022-го, калі Гутенберг Паблішер зрабіла першы календар мова вольных. А яшчэ яны зрабілі круты пазл пра бітву пад Воршай і першымі апублікавалі Сашу Філіпенку па-беларуску. Лірычны адступ из Овар. Теперь хочу сказать, что выдавецтва Гутенберг Паблішер выпускае книгу профессорки Максі Шор «Украинская ночь». Вельмі інтымныя гісторыі рэвалюцыі. Выглядае вось прыблізна так. Максі Шор, калі не ведаеце, дацэнтка кафедры інтэлектуальнай гісторыі Ельскага універсітэта, якая даследуе менавіта ўсходнюю Европу. Ейная праца апісвае Украіну 2014 году. У кнізе шмат асабістых гісторый людзей, праз якія аўтарка паказвае развіццё падзей. Падзеі гэта, зразумела, прывялі да сённяшняй вайны. Яна, вайна, то бок, у любым выпадку будзе ўплываць на развіццё беларускай гісторыі, дзеля якой мы ўсе тут і сабраліся. Таму ёсць вельмі добрая магчымасць падцягнуць матчастку. Кніга ў мяккай вокладцы, нон-фікшн і, што важна, на беларускай мове. У Гутенберг Паблішер ёсць сайт і вельмі жвавая інста ды тик-ток. Усе адпаведныя спасылкі, праз якія можна набыць выданні, будуць у апісанні нашага відоса. 12 кастрычніка 1920-го Саветы з палякамі падпісалі дамову, паводле якой, цытуючы расстралянага паэта Алеся Дудара, раздзёрлі край наш папалам. Ну, і гэта ніякае не перабольшванне, не алегорыя, не метафора, натуральна так і было. Паводле падзелу Слуцак і Случана аказаліся па савецкі бок. Але людзі там ужо сутыкаліся з гэтай самай савецкай уладай і прыўкрасна ведалі, што такое ЧК, продразвёрсткі і падвалы пытачныя. Фронт хадзіў туды-сюды, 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 улада мянялася весь час, і глобальна мясцовым не вельмі падабалася, мякка кажучы, ідэя панавання тут саветаў. Чаму менавіта там, на Случане, усё гэта заварылася? Ёсць розныя версіі, але што прыўкрасна, яны гарманічна дапаўняюць адну. Случана традыцыйна сялянскі рэгіён, але з даволі не простымі, а заможнымі сялянамі, якія умелі і любілі добра працаваць. То бок людзі з больш незалежным мысленнем даволі самастойны. Меліся і глыбокія гістарычныя карані, шмат дробнай праваслаўнай шляхты ды выбранцоў, выбранецкай пяхоты часоў ВКЛ, то бок гены натуральна вайсковыя. Плюс рэгіён акурат па цэнтры Беларусі, не русіфікаваны і не паланізаваны ўшчэнт. Пасіянарныя атрымліваюцца такія чувакі, якія асэнсоўваюць сябе беларусамі. Яшчэ з 1918-го тут працуе Беларускі нацыянальны камітэт. Такая нізавая структура з гарызантальнымі сувязямі. Людзі самі ўсё рабілі. Былі кантакты з урадоўцамі БНР. Важную ролю гралі эсеры. Гэта сацыялісты-рэвалюцыянеры, вельмі модная плыня таго часа і вельмі модная канкурэнцыя тагачасным бальшавікам. Бо людзі гнулі левую сацыяльную павестку, але варагавалі з партыі Леніна-Троцкага. Беларусы ўжо на той момант паказвалі цуды самаарганізацыі. Стваралі атрады самааховы, міліцыі, у якіх збіраліся мужыкі са зброяй, а зброі той было да халерышча. І самі спрабавалі наводзіць парадкі ў сваёй вёсцы ці мястэчку. То бок, дваравыя чаты і гарызантальны варушняк 2020 года ўсё гэта у нас не на пустым месцы ўзнікла. У нас маецца адпаведная традыцыя, і ёй можна ганарыцца.
14 кастрычніка 1920 пачатак слуцкага з'езду. Імпрэза такая для мясцовых наконт таго, як і з кім нам жыць далей. Канечне, меліся баталіі і непаразуменне, на то і дэмакратычны працэс. Напрыклад, эсеры выказваліся радыкальна супраць палякаў і супрацы з імі, але тапілі за БНР. На з'ездзе прысутнічалі і прадстаўнікі генерала Булак-Балаховіча, чыя армія праходзіла зусім побач. Але, на жаль, з імі не знайшлі паразумення, пасварыліся, натуральна. І гэта, вельмі важна, лічыцца, магчыма, найбуйнейшай стратэгічнай памылкай случакоў. Пасля пра гэта паразмаўляем. Галоўнае рашэнне таго з'езду – цвёрда стаяць за незалежнасць і свабоду роднай Беларусі і бараніць інтарэсы сялянства ад насілляў з боку чужаземных захватчыкаў. То бок, мабілізацыя. Усе, хто можа, зброю ў рукі і гоў. Іншыя дапамагаюць тым, хто гоў. Адбыліся, канешне, перамовы з палітыкамі БНР, але тыя ўжо былі на захадзе, а захад гэта вельмі далёка. Случакі, імаверна, слаба разумелі іх адарванасць ад спраў тут, на зямлі, і шчыра верылі, што атрымаюць самае галоўнае – вайсковую падтрымку. Па факце гэта аказалася толькі словамі. А такую-сякую падтрымку даў адно толькі польскі бок і беларуская вайсковая камісія, як структура пры польскай арміі. Адтуль прыехала некалькі афіцэраў – Антон Борык, Андрэй Якубецкі ды іншы. Сімвалічна, што прывезлі яны цешкі. Гэта такія какарды на галаўныя уборы з пагоняй. З гэтых афіцэраў БВК найлепш паказаў сябе Андрэй Якубецкі, які ваяваў і застаўся са случакамі до конца. У выніку стварылі слуцкую брыгаду з 2 палкамі. Сярод камандзіраў Лукаш Сяменнік, у якога намеснікам служыў той самы Юрка Моніш. Мы рабілі пра яго адмысловы відос, калі ласачка, калі вы яшчэ не глядзелі, паглядзіце, упадабайце і дапамагіце нам распаўсюджваць наш контент, гэта вельмі і вельмі важна. Мабілізацыя гэта, канешне, ўсё добра, але каго ты там асабліва мабілізуеш і навучыш, калі часу, няма. Бо, як заўжды, трэба было пазаўчора. Такая вось беларуская гісторыя. Добра, што ў людзей меўся вопыт першай сусветнай. Яны хоць зброю ў руках умелі трымаць. Ад БВК былі таксама наспех зробленыя вайсковыя падручнікі, але рэальнага часу ўсё гэта вывучаць, натуральна, не хапала. Але цуды самаарганізацыі, пра якую мы казалі вышэй, за лічаныя дні стварылі не толькі свой шпіталь, але і выведку ды контрвыведку. То бок гэта не была анархія з узброенымі людзьмі, якія нічога не разумеюць у вайне. Была пэўная структура, мелася. Нешта падкінулі палякі, найперш па зброі, але вельмі слаба. Напрыклад, быў кейс пра партыю вінтовак са збітымі прыцэламі. Гучыць як натуральны здзек, вельмі непрыемна. Палякі ў той час адступалі. Напэўна, некаторыя з іх спачувалі случакам, але генеральна упісвацца за гэты весь двіж у іх намеру не мелася. Давайте, хлопцы, самі. Бо іх урад ужо падпісал гэтае гробанае замірэнне з саветамі. Называецца Рыжская дамова. І у нас таксама маецца адпаведны выпуск пра гэтую ганебную падзею. Калі ласка, паглядзіце, калі яшчэ не глядзелі. У якасці сімвалічнага падарунка дзяўчаты з горадні вышлі случакам прыгожы такі сцяг з надпісам «Першы слуцкі полк Беларускай Народнай Рэспублікі». А на адвароце было напісана «Тым, што пайшлі паміраць, каб жыла бацькаўшчына». Вось гэты апошні слоган пасля стаў дэвізам слуцкага збройнага чыну. Бальшавікі падыходзілі ад Асіповічаў і старых дарогаў. Нашы паспелі мінімальна акапацца, і 26-27 лістапада пачаліся першыя баі. Адсюль і дата Дня Героя 27 лістапада. Вызна, Васільчыцы, Цімкавічы, Лютавічы, Мацкевічы, Рэчка Лань – усе гэтыя лакацыі, дзе адбываліся баі, і усе гэтыя месцы некалі абавязкова трэба будзе ушанаваць. Напрыклад, ля вёскі Іграва гадоў 7 таму была знойдзена пакамечаная цежка з пагоняй. Адпаведную фотку мы зараз выводзім на экран. Гэта рэха акурат тых падзеяў. Хто яе насіў і што стала з тым чалавекам, мы, на жаль, ужо ніколі не даведаемся. Бяда была і ў тым, што беларусам не хапала літаральна ўсяго. Амуніцыі, нармальнай зброі, медыкаментаў, ежы. Плюс пачалася эпідэмія тыфу. Холадна, натуральна. Пра нейкую цяжкую зброю, бронеаўтамабілі, артылерыю ці, прасі Господзі, авіацыю нават гаворкі не ішло. Людзі выцягвалі ўвесь працэс на маральна-валевых. Тым не менш, бальшавікам таксама не было лёгка. Таму, як сёння ва ўкраіне маскалі кідаюць у атаку паўночна-карэйцаў, бо сваіх ужо не хапае, так па слуцкам кідалі кітайцаў. Гучыць даволі экзатычна і нармалёва запытаць, адкуль вашу маць кітайцы?
Давайте паразважаем пра гэта. У расійскай імперыі шмат прадстаўніком Паднябеснай рабілі самую брудную працу. Яны ніяк не сацыялізаваліся і проста працавалі ды жылі на мясцовасці. Пасля рэвалюцыя вызваліла ад гнёту і эксплуатацыі. Але тым жа кушаць хочацца. Ну і от людзям далі зброю, ваюць, кай ласачка. Хаця кітайцы, мяркую, наогул слаба раздупляліся, дзе яны, з-за каго, супраць каго яны ваююць. От такое і адбывалася ў нас на случаі. Дарэчы, менавіта з кітайцамі звязваюць папулярную ў той час зверства. Белыя пальчаткі называлася. Тады ў чан з кіпнем апускалі рукі ахвяры, а пасля здымалі скуру. Такім чынам ты і праславіліся. Яшчэ былі латышы з бедных сялянаў Латгаліі і бальшавіцкія часткі з-пад аж на Омска. Ну і вось уся гэтая разнашорстная арда ламанулася на нашу случну. Нашы, што цікава, не толькі трымалі пазіцыі, але і хадзілі ў наступ. Напрыклад, выбілі бальшавікоў з Семежава і Вызны ў сярэдзіне снежня. Стратэгічна хоць нешта ўтрымліваць працяглы час, канешне, было немагчыма. Ну і унутры адбываліся розныя не самыя прыемныя гісторыі. Напрыклад, адным з афіцэраў быў такі Павел Чайка, эсэр па сваіх палітычных поглядах. Ну і чэл нешта все хадзіў, нешта варыў сабе ў галаве і ў выніку вырашыў перадаць усе звесткі чырвоным праз пасыльнага. Тыпу, мы же браця, мы за сацыялізм. Яго выкрылі нашы, контрвыведка арыштавала, але Чайка збег да чырвоных. Ці сам, ці дапамог нехта са служыўцаў, але факт ёсць. Прыбег, карацей, Чайка той да камуністаў, вот он я, кажа, а ты яго расстралялі як шпіёна. Вось такая сумная гісторыя. Гэта, на жаль, характэрны выпадак, бо людзей насіла туды-сюды ў ідэалагічным плане. Можна зразумець. Ніхто ж не ведаў, якой будзе Польшча, якой будзе савецкая Расія, а тым больш, якой мае быць Беларусь. Урэшце на камандзірскай нарадзе было прынята стратэгічна важнае рашэнне. Арганізавана пераходзіць на польскі бок мяжы, каб проста ўсіх не перакасілі бальшавікі. Яно цалкам рацыянальна. Каб захаваць сілы, не мардаваць дарма людзей, плюс ніхто не верыў, што яно от так скончыцца. Думалі, будзе часовае перамір'е і новая вайна з маскалямі, каб, адпачыўшы, паказаць зубы, вярнуцца і адпомсціць. У апошніх чыслах 1920-го больш за 1500 жаўнераў і афіцэраў перайшлі на польскі бок. Там іх разброілі і змясцілі ў лагеры для інтэрнаваных у Беласток, а пасля ў Дарагуск. Гэта калі ехаць з Украіны ў Польшчу, от першы прыпынак. Умовы там былі, калі шчыра, херовыя. Лічы як для вайсковапалонных. Людзі сядзелі з паўгады і просто рэфлексавалі, так і забівалі час. Ну і тут яшчэ раз прывітанне палітычным лідарам БНР. Мы, дарэчы, пісалі пра тое, як яны прасралі шмат якія працэсы. Гэты відос ёсць на нашым канале, калі ласка, паглядзіце і падпішыцеся на канал. Дык вось, калі Балаховіч сваіх жаўнераў, таксама інтэрнаваных, павыцягваў з лагероў і прыдумаў ім працу ў Польшчы на тартаках, лесанарыхтоўках у Белавежскай пушчы, дык міністрам БНР такімі рэчамі асабліва не хацелася займацца. Прасцей аплакваць мёртвых, чым памагаць жывым. Ну, вельмі непрыемная гісторыя. Зразумела, вялікая частка жаўнераў пачала новае жыццё ў Польшчы. Нехта застаўся на радзіме і затаіўся. Але савецкія органы пачалі іх выцягваць пазней, ужо ў 1920-х. Некаторыя, як Юрка Моніч, пайшлі ў партызанскую дзейнасць і мелі кантакты з польскімі спецслужбамі. Арганізацыя «Зелёны дуб». Тэма, дарэчы, на асобны выпуск. Калі што, напішыце, мы абавязкова адрэагуем і зробім. У 20-х саветы нават пісалі пра феномен лістападаўшчыны па імені Юркі Лістапада. Тыпу антысавецкае падполе з былых жаўнераў слуцчакоў, якое яны выкаранялі. Памяць пра слуцкі збройны чын жыла на чужыне ў эміграцыі. Прычым гэта ўсё памяталі і ў 1940-х, і ў 1960-х, і нават пазней. Напрыклад, у Мітэнвальдзе, у Баварыі, у 1948 годзе нашы эмігранты на свае ўласныя сродкі паставілі сімвалічны абліск памяці слуцчакам. На той момант прайшло 28 год з падзеяў. Беларусы ў Канадзе ў 1960-х купілі ферму, скінуліся баблішкам і назвалі яе Слуцак у памяць пра тую справу. Выпускалі таксама, як бы зараз сказалі, стікеры, каб іх даклеіваць побач з маркамі на паштовыя лісты. І на гэтых стікерах былі напісаны тыя самыя вельмі важныя словы. Тым, што пайшлі паміраць, каб жыла наша бацькаўшчына. Ужо ў 1990-е на Случыне, у Грозава і Семежава ставілі памятныя крыжы і рабілі мітынгі паводле тых падзеяў. Мітынгі, вырушняк ды ўшанаванне мясцінаў баёў былі да 2010-х гадоў. Там нават прысягу прымала моладзь на вернасць Беларусі. Ну, а зараз крыжы, на жаль, спілаваныя, і зразумела кім, і зразумела з якой мэтай.
Што там па лёсам? Павел Жаўрыт. Адзін з кіраўнікоў слуцкага двіжу эміграваў. Некалькі год на пачатку 1920-х жыў у Вільні, займаўся беларускімі справамі. Пасля вярнуўся ў БССР, нават працаваў у газеце «Звязда». У 1930-м быў арыштаваны па справе Саюза вызвалення Беларусі, а пасля зноў арыштаваны ў 1937 годзе. Афіцыйна памёр у лагерах ад хваробы ў 1939. Але найчасцей так пісалі пра расстраляных. Хаця, можа, і замучылі яго проста невыноснымі умовамі, закатавалі. Уладзімір Пракулевіч, старшыня Рады Случчыны, вельмі падобны лёс, што і папярэдняга чалавека. Эміграваў, быў пераследаваны палякамі, тыя яго пасадзілі, пасля дэпартавалі ў Літву, жыў у Коўне, пасля ў Празе. У 1926 годзе чамусьці вярнуўся ў БССР. Працаваў у тым ліку ў Акадэміі навук. Арыштаваны першы раз у 1930-м, паўторна ўжо ў ссылцы у 38-м. У выніку расстраляны. Васіль Русак, прынцыповы эсэр, афіцэр БВК, як вайсковец удзельнічаў у слуцкіх падзеях. Эміграваў таксама. Польшча, Літва, Чэхія. Выдаваў розныя часопісы, удзельнічаў у розных арганізацыях. Шмат тусіў з украінцамі на эміграцыі. Падчас вайны ў Празе хаваў у сябе яўрэйскія сем'і, якім зрабіў докі, што яны беларусы. У 1945-м савецкая контрвыведка яго арыштавала менавіта ў Празе і вывезла ў СССР. Роўна так было і з Ларысай Геніюш. Яго асудзілі. ГУЛАГ па афіцыйнай версіі памёр у лагеры ў 1954 годзе ўжо па смерці Сталіна. Андрэй Кубецкі, той самы, які са слуцчакамі быў да канца. Паехаў у Латвію, у Двінск. Там быў моцны беларускі асяродак і беларуская гімназія. Там ён выкладаў нейкі час. Бацьку Падгородні ў 1920-х паставіў адзіны на вясковых могілках помнік, падпісаны па-беларуску. То бок трымаўся прынцыпаў. А так асабліва не адсвечваў. Яго след губляецца ў часы вайны і да канца невядома, што там было. Памёр па некаторых звестках у сярэдзіне 1950-х. Лукаш Сямейнік, адзін з галоўных вайсковых персанажаў тых падзеяў. Не мог прымірыцца, што вайна скончана. Таму далучыўся да партызанаў Зялёнага дуба. У выніку загінуў у адной з сутычак з саветамі ў 1921 годзе. Яго справу працягваў той самы Юрка Моніш. Антон Сокал Кутылоўскі, вайсковы дзеяч, камандаваў першым слуцкім палком, пражыў бадай найдаўжэй з усіх 91 год. У міжваенны час навучыўся і стаў праваслаўным святаром. Служыў на Наваградчыне і Слонімшчыне. Захоўваў той самы архіў случакоў і, што вельмі важна, той самы сцяг. Яго канфіскавалі ў 1931 годзе польская паліцыя, пасля, ператрусу, зразумела. У часы Другой сусветнай выкладаў у школе беларускай краёвай абароны. У 1945-м у Нямецчыне здаўся амерыканцам, а ты перадалі яго савецкай контрвыведцы СМЕРШ. Вынік 25 гадоў лагероў. Пасля выхаду паехаў да дачцы у Шчэцін, дзе памёр ажно ў 1983 годзе. Гэта гісторыя пра гераізм. Случакі адзіны, хто фактычна ратаваў гонар БНР, самой ідэі незалежнай Беларусі. Людзі стварылі прэцэдэнт. Беларусы гатовыя ваяваць за сваё. Гэта гісторыя пра шмат пустых словаў, бо палітыкі БНР рэальна не дапамаглі, а пасля пісалі ў прэсе, якія нашы хлопцы героі. Гэта гісторыя пра дамоваздольнасць. Каб случакі не перасварыліся з прадстаўнікамі Балаховіча, было б значна цікавей. Бо ў Балаховіча была баявая сіла, а ў случакоў пазіцыі ды падтрымка мясцовага насельніцтва. Ну і, канешне, гэты урок разлічваць толькі на саміх сябе і ніколі не верыць маскалям. Нават калі тыя абяцаюць амністыю, тыпу вяртайцеся, усё такое, усё будзе добра. Праз нейкі час яны ўсё роўна паставяць вас да сценкі. І свае крыўды, у адрозненне ад нас, яны заўжды памятаюць і шукаюць магчымасць адпомсціць, нават праз шмат гадоў. Ну а ў Новай Беларусі, вельмі спадзяёмся, будуць не толькі помнікі тых падзеяў, але і слуцкі крыж, як самая высокая ўзнагарода ў беларускім войску. Вядома, з якім надпісам. Тым, хто пашлі паміраць, каб жыла бацькаўшчына. Мы канал «Загляне сонца». Давайте шанаваць сваіх герояў і беларусець разам.